Мы радыя бачыць людзей на волі, але давайце называць рэчы сваімі імёнамі. Тое, што адбылося учора, гэта не вызваленне, а прымусовая дэпартацыя. Мы ўсе перажываем за лёс Мікалая Статкевіча, які адмовіўся выязджаць з Беларусі і меў поўнае на гэта права. Цяпер яго месцазнаходжанне невядома. Яго мужны ўчынак нагадвае ўчынак Марыі Калеснікавай, якая пры спробе дэпартацыі парвала свой пашпарт. Усе вызваленыя павінны мець права з'ехаць ці застацца. І учора я размаўляла пра гэта з амерыканскімі партнёрамі. Мы дабіваемся, каб пры наступных вызваленнях гэта антычалавечная практыка была спыненая. Мы дабіваемся таксама, каб вызваленні суправаджаліся спыненнем рэпрэсій. Таму што, на жаль, кожны тыдзень з'яўляюцца новыя палітвязні, а праваабаронцы фіксуюць пашырэнне рэпрэсій. Безумоўна, усе павінны выйсці на волю. І прэзідэнт Трамп назваў мінімальную планку – 1300 палізняволеных. І мы будзем працаваць з амерыканскай адміністрацыяй і ўсімі нашымі саюзнікамі ў Еўропе, каб вызваленні працягваліся.